У Беларусі масава правяраюць і аднаўляюць бомбасховішчы. Белпол бачыць у гэтым прыкметы цэнтралізаванай праграмы. Былы памочнік Лукашэнкі Ігар Брыло атрымаў 12 гадоў калоніі па гучнай малочнай справе. У Беластоку выйшаў зборнік турэмных эсэ Міколы Статкевіча. Міліцыя папярэдзіла, што штраф цяпер можна атрымаць нават за безалкагольнае піва. Тым часам адзін з самых вядомых твораў Марка Шагала упершыню прывезлі ў Беларусь. Добрый день, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Ермакович. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 16 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. У Беларусі актывізаваліся праверкі, рамонт і мадэрнізацыя аб'ектаў грамадзянскай абароны, у тым ліку бомбасховішчаў. Пра гэта паведамілі ў арганізацыі былых сілавікоў Белпол. Расследнікі мяркуюць, што гаворка можа ісці не пра асобныя працы, а пра цэнтралізаваную праграму аднаўлення сістэмы сховішчаў. Як вынікае з пратаколаў, толькі ў Магілёўскай вобласці сёлета аднавілі 43 аб'екты грамадзянскай абароны. Падобныя працы вядуцца і ў іншых рэгіёнах. Ці азначае праверка і рамонт бомбасховішчаў падрыхтоўку да вайны, тлумачыць вайсковы аналітык Зміцер Міцкевіч. Рамонт і мадэрнізацыя гэтых бомбасховішчаў гэта хутчэй падрыхтоўка рэжыму Лукашэнкі да самых негатыўных сцэнароў. Таму тут па сутнасці не тое, што яны рыхтуюцца самі кудысьці там вступаць і гэтак далей, а гэта хутчэй гаворка ідзе аб тым, што яны рыхтуюцца да магчымых наступстваў той эскалацыі, якую будзе праводзіць Расійская Федэрацыя з выкарыстаннем тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Таксама варта разумець, што, канешне ж, такія мерапрыемствы ўвогуле в любой нормальной краіне мусіць праводзіцца, но калі ўлічыць, што у тебе па сутнасці навокал ідзе вайна і твоя краіна, вось тая Рэспубліка Беларусь, якую рэжым Лукашэнкі кантралюе, таксама ў гэтым задзейнічана, то цалкам лагічна, што баявыя дзеянні могуць перанесціся і на гэтую тэрыторыю. Былы памочнік Лукашэнкі па Віцебскай вобласці Ігар Брыло атрымаў 12 гадоў пазбаўлення волі, а кіраўніка малочнага холдынгу «Бабулі» на крынках Геннадзя Скітава асудзілі на 15 гадоў калоніі. Так званая малочная справа пачалася яшчэ ў лістападзе 23-го году, калі затрымалі Брыло, Скітава, некалькіх ягоных сваякоў і амаль увесь менеджмент прадпрыемства. Паводле версіі абвінавачвання, на дзяржаўнай бабулінай крынцы штучна стваралі лішкі прадукцыі на складах. Пасля гэтага малако ды іншыя тавары прадавалі па заніжаных цэнах фірмам-пасрэднікам, якія перапрадавалі іх у Расію ўжо па рэальным кошце. Розніцу, як сцвярджала следства, дзялілі ўдзельнікі схемы. Прадпрымальнік Александр Каныровіч лічыць, што тэрміны, якія прысудзілі фігурантам малочнай справы, сведчаць пра асабістую помсту з боку Александра Лукашэнкі. Есть такой прынцып у беларускай сістэме правасуддзя, калі ты береш максімум па артыкулу 15 гадоў, дзеліш на 2, і маеш 7,5 гадоў як падставовы такі прысуд. І калі вы пабачыце на іншых міністраў, той самы міністр сельскай гаспадаркі ці некі іншы, то не атрымліваюць 7,5 гадоў, то гэта азначае, што яны дагаварыліся і што яны маюць мажлівасць выйти праз пару гадоў на волю па рашэнні непасрэдна Лукашэнкі падоўжыць службу. І вось у гэтым выпадку мы бачым большыя тэрміны, а гэта азначае, што не гэтыя людзі разлавалі Лукашэнку, разлавалі сілавыя органы. Ну а што ж датычыцца, ці гэта барацьба з карупцыяй, то, канешне, не. Барацьба з карупцыяй была бы, калі бы дзяржава не была ўласнікам гэтых прадпрыемстваў. Сапраўдная барацьба з карупцыяй пачынаецца з таго, што дзяржава прыватызуе прадпрыемства і што за іх адказваюць іх уласнікі. Адзін з узбэцкіх працоўных, якія раней скардзіліся на ўмовы працы ў Беларусі, запісаў новы зварот. Цяпер мужчына просіць выдаліць відэа з яго скаргамі з усіх сацыяльных сетак. Ён сцвярджае, што мігрантам прапанавалі лепшыя ўмовы, заробак каля $700 і бясплатнае жыллё. На першым відэа, знятым імаверна ў Віцебску, дзясяткі мужчын звярталіся да кіраўніка Андыжанскай вобласці Узбекістану. Яны сцвярджалі, што ў Беларусі ім прапанавалі заробак каля $500. Пры гэтым аплочваць жыллё і харчаванне яны мусілі самі. Мігранты казалі, што пасля ўсіх выдаткаў ад заробку амаль нічога не застанецца, таму працаваць на такіх умовах яны адмовіліся. Пры якіх абставінах быў запісаны новы зварот і ці сапраўды ўсе працоўныя атрымалі абяцаныя $700 і бясплатнае жыллё, незалежна пацвердзіць пакуль немагчыма.
У Беластоку ў выдавецтве «Камунікат» выйшла ў свет кніга экс-палітвязня Міколы Статкевіча. І гэта ўсё ў табе, зборнік турэмных эсэ. Статкевіча неаднаразова саджалі ў турму за арганізацыю пратэстаў. Апошні раз яго арыштавалі за некалькі месяцаў да прэзідэнцкіх выбараў у 2020 годзе і асудзілі на 14 гадоў пазбаўлення волі. У верасні мінулага году ўлады Беларусі вызвалілі і выдварылі з краіны больш за 50 зняволеных. Мікола Статкевіч стаў адзіным з гэтай групы, хто адмовіўся пакідаць Беларусь. Яго зноў вярнулі за краты і выпусцілі дадому толькі сёлета ў лютым. Пасля таго, як у зняволенні ён перанёс інсульт. Статкевічу дагэтуль не далі даведку аб вызваленні. Гэта кніга пра мараль і этыку, пра выбар чалавека у розных складаных сітуацыях. Мікола Статкевіч больш за 14 гадоў прасидзеў у калоніях і ў турмах рэжыму Александра Лукашэнкі, і ён паказвае, што нягледзячы на такія жорсткія страшныя ўмовы, ён надалей трымаецца прынцыпаў, надалей ёсць стойкім моцным чалавекам, што ў ягоным выпадку няма ніякага іншага выбару, толькі заставацца тым, кім ён быў і да турмы. Гэта кніга, якая паказвае нам, што сапраўды і мы можам быць такія, і спадзяюся, што гэтая кніга, калі выйдзе таксама на іншых мовах, а я не маю сумнення, што яна павінна выйсці на іншых мовах, пакажа Еўропе і свету, што беларусы гэта таксама годныя людзі, якія умеюць добра выбраць. У МУЗ папярэдзілі беларусаў пра адказнасць за распіццё безалкагольнага піва ў грамадскіх месцах, у тым ліку на пляжах. Заканадаўства не падзяляе піва на алкагольнае і безалкагольнае. Адказнасць аднолькавая, заявіў прадстаўнік МУЗ Александр Морозаў. Предусмотрена ответственность за распитие пива как такового. Безалкогольное пиво в том числе запрещено для распития в местах с массовым отдыхом граждан. Апошнім часам улады прыдумляюць усё больш нечаканыя нагоды для спагнання штрафаў. Гэтым летам беларусы папярэджвалі пра адказнасць за фота ў рапсавым ці любым іншым засеяным калгасным полі, за занадта высокую траву на падворках, а цяпер і за безалкагольнае піва. У Беларусь упершыню прывезлі самую вядомую карціну Марка Шагала «Над горадам». З 16 ліпеня яе пакажуць у Віцебску, куды палатно прыехала з расійскай Трацякоўскай галерэі. На карціне сам Марк Шагал і ягоная жонка Бэла. Закаханыя ляцяць над родным Віцебскам, дзе яны і пазнаёміліся. Гэты твор стаў настолькі знакавым, што сёння ўспрымаецца як сімвал усяго шагалаўскага свету. Карціна будзе выстаўляцца ў Віцебску да 14 верасня. Гэта былі навіны 16 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі была Ганна Ермакович. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.